16-17 траўня ў Менску на Чыжоўка-арэне прайшоў першы дзень фестывалю надзеі з удзелам духоўнага дарацца Дональда Трампа, пратэстанцкага евангелійскага прапаведніка Франкліна Грэма. Пратэстанцкія цэрквы ў Беларусі рыхтаваліся да гэтага некалькі месяцаў. У фестывалі бралі ўдзел хор «Голас надзеі», аб'яднаны сімфанічны аркестр, салісты, замежныя беларускія гурты і выканаўцы. Напярэдадні Грэм сустрэўся з Лукашэнкам, і сам фестываль адбыўся фактычна на просьбу Джона Кола, спецпасланніка Злучаных Штатаў у справе Беларусі. Падчас фестывалю ў першы дзень Грэм звярнуўся да вернікаў з заклікам памаліцца за Пуціна, Лукашэнку і Трампа. Сам ён маліўся за Трампа. Мы должны молиться за руководство. Я сказал вашему президенту вчера. Я сказал президенту Лукашенко, что сегодня вечером мы все встанем. Я попрошу всех вас встать. И я попрошу вас произнести молитву вслух за вашего президента, за тех, кто начальствует, те из вас, кто из России, молитесь за президента Путина, те, кто стоит у власти в вашей стране, я буду молиться за моего президента Трампа. Пратэстанцкі прапаведнік, праваабаронца, шматдзетны бацька Сергей Мільянец быў вымушаны пакінуць Беларусь праз палітычны пераслед, бо ён прыходзіў на судовыя працэсы і маліўся за палітычных зняволеных. Сергей Мільянец падзяліўся са свабодай найперш пазітыўнымі ўражаннямі ад фестывалю надзеі ў Менску. Давайте послухаем. Во-первых, конечно, хотелось бы подчеркнуть грандиозность того, что произошло, потому что, наверное, с начала 90-х такого масштаба возможностей, которые предоставляли протестантам, еще не было. То есть, если в начале 90-х были какие-то масштабные акции, то чуть позже, наверное, с 95-го года такого и больше и не давали. И тут произошло какое-то чудесное событие. Можно много говорить о том, почему оно произошло, какие причины лежат в основе этого события, но оно произошло, это факт. Там прозвучало Слово Божие, там прозвучала проповедь. Это здорово, когда белорусы имеют возможность вот так вот открыто услышать о том, что есть Бог, который любит нас и которому не все равно, что происходит в нашей Беларуси. И есть надежда, и это надежда в Боге. Еще было очень здорово видеть, я, конечно, со стороны это наблюдал, как церкви протестантские объединились и вместе создали вот то, что мы видели на протяжении этих 2 дней. Огромное мероприятие, огромное количество участников. Все это скоординировали, все это получилось сгруппировать, и получилось реально что-то очень интересное и красивое. Еще несколько моментов положительных. Это мне как хористу, я тоже пою в церковном хоре, мне очень было приятно слышать тот хор, который собрали с десятков церквей, которые вот реально 1300 человек. Где вы видели такой хор в Беларуси? А он создался и прозвучал вот за эти последние 2 дня. Еще один момент, который хотелось бы подчеркнуть, это то, что наконец-то на протестантов обратили внимание, и власти согласились, и в положительном ключе получилось сотрудничество с властями. Если раньше все строилось в основном с такой позиции, что проще запретить, чем разрешить, то в этот раз почему-то пошло по другому сценарию. И понятно, что многого мы не знаем из того, что происходит за кулисами, но сам факт того, что сотрудничество получилось в Минске, в Чижовке-арена, это событие состоялось, это здорово. Сергей Мільянец адзначае і негатыўныя моманты. Понятно, что есть и негативная реакция со стороны белорусских христиан. Прежде всего, это за как будто бы, как говорят, легитимизацию того, что происходит в Беларуси, когда встречаются с высшим руководством проповедники, когда молятся о властях, которые ведут себя, скажем мягко, неподобающим образом.
Но мы, как христиане, в любом случае имеем заповедь молиться о властях и быть, есть такой образ, соль и свет. То есть мы должны говорить о том, что неправильного происходит в этом обществе. Мы должны предупреждать властей, если они творят беззаконие, о том, что будет последствия. И я не знаю, о чем говорил, например, Франклин Грэм с президентом, когда они встречались. Было показано только маленькие кусочки, фрагменты их встречи. Я надеюсь, что у него был шанс конкретно призвать к покаянию, обличить во грехе и сказать, что то, что происходит в Беларуси, это неправильно, это не богоугодное дело. И если так, то слава Богу. Если нет, ну, значит, он упустил шанс. Хороший шанс, который дается Богом перед лицом, можно сказать так, правителя страны, сделать доброе дело и призвать его к покаянию. І з нами на сувязі кіраўнік рэдакцыі сайту тэлеканалу «Белсат», пратэстанцкі вернік, шматдзетны бацька Анатоль Шырвель. Добрый день. Добрый день, спадарня Ганна. Анатоль, вот вы только что послухали Сергея Мельянца. А якая ваша реакція як верніка на візит Грыма? І якая ваша реакція як чалавека, ну, які, як і Сергей, быў вымушаны з'ехаць з радзімы праз пагрозу пераследу? Я калі даведаўся, што вось нешта такое плануецца, моя реакція спачатку была такая: я не ведаў, як на гэта правільна рэагаваць, таму што мне здавалася, што вось прыедзе такога ўзроўню асоба, і ён будзе сустракацца з Лукашэнкам, яны там будуць казаць пра пратэстанцкую царкву, мабыць, пра Евангелие у Беларусі, і гэта ўсё на тле таго, што да гэтага часу у вязніцы знаходзяцца і некаторыя і пастары, і ксяндзы каталіцкага касцёла, да, там і вернікаў шмат яшчэ за свае палітычныя перакананні яны адбываюць незаконнае пакаранне. І як вот да гэтага ўсяго ставіцца? Паразмышляўшы трохі, падумаўшы, памеркаваўшы, я прыйшоў да высновы ўсё-такі, што ёсць у гэтай гісторыі пазітыў, і які асабліва, ну, праяўляецца, калі мы, скажем, улічваем кантэкст існавання звышнатуральных сіл. Я маю на ўвазе Бога. Вось калі мы выводзім Бога за кантэкст, то атрымліваецца, ну, сустрэліся нейкія людзі, нешта там абмеркавалі, сабраліся разам, папелі, значыць, там паслухалі пропаведь ці лекцыю. Але калі мы верым у Бога, то мы бачым, што гэта вялікі здабытак для ўсёй евангельскай супольнасці Беларусі. Сабраліся разам под адным дахам, мяркуючы па колькасцю людзей, гэта прадстаўнікі ўсіх, напэўна, евангельскіх канфесій, і баптысты, і пяцідзясятнікі, і хрысціяне поўнага Евангелія, так званыя харызматы. І яны, зрэшты, сабраліся разам і скарысталі гэту магчымасць разам праславіць Бога, пакланіцца Богу, помолиться за Беларусь. І ў гэтым, ну, толькі пазітыў. Што тычыцца вось гэтага палітычнага кантэксту, то, канешне, ён існуе, і відавочна, што гэта б не адбылося у Беларусі. Вось гэта неверагодная просто для хрысціянства беларускага увогуле імпрэза, калі б не было гэтых контактаў паміж Вашингтоном і Менском, каб не было візіта Кола, каб не быў прэзідэнтам Трамп, который, ну, вось падтрымлівае таксама кансерватыўныя, которых падтрымліваюць кансерватыўныя кола, у тым ліку і церквы пратэстанцкія, то гэтага нічога б не было. Ну, как бы у гэтага ёсць свая цана, і мяркуючы па тым інтэрв'ю, которое даў Франклін Грэм дзяржаўнаму тэлебачанню, Вікторыя Сенкевіч, я бачу, брала інтэрв'ю. Конечно, ён казаў некаторыя рэчы такія, ну, для мяне дзіўныя, таму што альбо чалавека не праінфармавалі, альбо ён там наўмысна апускае, кажа не ўсю правду, там толькі частку правды. Сапраўды ў Беларусі чыста, сапраўды там парадак, але, ну, ўжо занадта чыстая, занадта парадак, як мы тут іранізіруем, таму што ўжо настолькі вычысцілі, што там пад мільён людзей, мабыць, цяпер знаходзяцца ў выгнанні, людзей хороших, разумных, працавітых, таленавітых, у тым ліку шмат пратэстантаў, з'ехаўшы. Наша рэлігійная супольнасць у Варшаве, яна
на 2/3 складаецца, вось у которую я наведваю царкву, яна складаецца з беларусаў, которые па розных прычынах і палітычных і эканамічных выехалі. Украінцы таксама ёсць. Вот якраз вы говорили про гэта інтэрв'ю, я хотела одну цытату зачитать, інтэрв'ю беларускаму тэлебачанню, і он сказаў, что Фрэнклін Грэм, что Лукашенко моцна мне нагадвае нашего прэзідэнта Трампа, я лічу яго правым чалавекам, сумленным у сваіх меркаваннях, які не баіцца быць шчырым, я веру, што ён зможа стаць сябрам прэзідэнта Трампа. І вот вяртаючыся да закліку маліцца за начальства, маліцца за Путіна, маліцца за Лукашенко, за прэзідэнта Трампа, Сергей Мельянец гаворыць про тое, што хрысціяне моляцца за тых, хто ва ўладзе. Пернікі многія ў сацыяльных сетках пісалі про тое, што маліцца за грэшнікаў трэба, маліцца за тое, каб рабіў лепшыя рэчы, чым робіць. Якая ваша рэакцыя на гэты заклік маліцца за Пуціна, маліцца за Лукашенко? Зноў такі я вярнуся до таго кантэксту, да дапушчэння, што Бог існуе, ён усё гэта бачыць. Наша справа вернікаў і хрысціянскіх церкваў любых канфесій не даваць палітычныя ацэнкі, але мы павінны, і да гэтага заклікае святое пісанне, называць рэчы сваімі імёнамі. Як былі пратэсты, то і каталіцкі касцёл, і праваслаўная царква, там у асобе епіскапа Артемія, по-моему, Гарадзенскага, і там Георгія Роя, і іншых людзей праваслаўных, і ў тым ліку і пратэстанты выказваліся засуджэннем пратэсту, што так нельга, не пратэсту, выбачаюся, засуджэннем разгону пратэсту, што так нельга пераследаваць людзей за перакананні. Гэта ўсё казалі. Што тычыцца малітвы, я уважліва слухаў, як маліўся Грэм, і я скажу, што гэта сапраўдная малітва верніка за людзей, которые надзелены пэўнымі паўнамоцтвамі, надзелены пэўнай увагай. Я тут патлумачу, што не толькі Грэм, дарэчы, маліўся епіскап хрысціян веры евангельскай Сергей Паднюк. Он маліўся, казаў там, я заклікаю добраславення на Беларусь, на прэзідэнта. Але глядзіце, што тут атрымліваецца. Па-першае, малітва за улады гэта не азначае, адабрэнне дзейнасці уладаў. Гэта азначае, што мы показываем, что над гэтай уладай чалавечай існуе вышэйшая ўлада. І мы, звяртаючыся да Бога, кажам: добраславі. Что значит доброславие? Это значит, дай силы человеку рабіць добрае, альбо калі чалавек чыніць злое, то значит спыні яго ў гэтым зле. То бок, што добрым будзе добраславеннем для Лукашэнкі і яго хаўруснікаў, яго там каманды, людзей, которые узурпировали ўладу і столькі гадоў сілай уладу гэту ўладу утрымліваюць. Канешне, адказам на такую малітву: Божа, добраславі там узурпатора, гэта азначае, што Господі, спыні зло, якое чалавек робіць, і дай яму пакаянне. Маліўся той жа Грэм: Господі, умудры Лукашэнку і накіруй сэрца яго. Куды накіруй? Накіруй да Бога. Мы, канешне, вернікі, мы трошкі ідэалісты. Мы верым, што нават чалавек са самым вялікім цензорам на сваім сумленні, ён пры пэўным промысле Божым можа стаць на путь, на шлях ісціны. Аб гэтым маліліся. Ні ў якім разе я не ўспрымаю тое, што казалася якраз падчас гэтых 2 дзён на гэтым фестывалі надзеі. Ні ў якім разе гэта не з'яўляецца адабрэннем дзейнасці Лукашэнкі. Ён, канешне, мог бы сам сабе палічыць, што гэта якраз ёсць адабрэнне, што гэта ёсць нейкая яго легітымізацыя там і так далей. Але Грэм прызнаў дэ-факта, дэ-факта хто Лукашенко? Ён займае пасаду прэзідэнта, там. Якім чынам ён на яе прыйшоў? Мы ж ведаем усе. Называецца Бог усемагутны і ўсюды існы. Таксама гэта добра ведае. Пагэтаму, я не ведаю, я б на месцы Лукашэнкі устрашыўся б гэтай малітвы, потому что калі сабралася 10 000 чалавек, якія ведаюць пра цябе праўду і гэту праўду кажуць Богу,
ну как бы у тваім жыцці павінны быць нейкія наступствы, і яны абавязкова будуць. Я б на месцы вось тых, хто чыніць зло ў Беларусі, хто да гэтага спрабуе кіраваць краінай, там кажучы, тут не да законаў, там яшчэ нешта, пры гэтым ён хваліць пратэстантаў. Ён павінен разумець, што пратэстанты, як і ўсе вернікі шчырыя, мы следуем Евангелію. У нас адзін кіраўнік нашага жыцця, гэта Бог, да, і Бог усё бачыць. Мы, моляціся за чалавека, аддаём яго па сутнасці ў рукі Божыя, пад уладу Божую. То бок, альбо гэта выклік для чалавека, альбо ты выправіш сваё жыццё, ну, альбо просто немінуема будуць паследствы, альбо ў гэтым жыцці, альбо Анатоль, ну вот вы так само говорили про палітычны бок этого визиту. Наталья Василевич, представница христианской визии, напередодні визиту интервью «Свободе» так само назвала визит палітычным. Давайте послухаем яшчэ раз пратэстанцкага прапаведніка Сергея Мільянца. Я яго запыталася, ці гэта все ж была палітычная акция, ці гэта была духовная падзея. Разные группы людей преследовали разные цели, вот на мой взгляд. То есть, если, например, христиане, очевидно, хотели провести масштабное мероприятие, евангелизацию, и по итогу это получилось, удалось, то понятно, что у властей задачи евангелизировать белорусов, скорее всего, не было. У них были другие задачи. И какие это задачи, можно просто догадываться. Понятно, что есть желание большое какие-то связи укрепить с Западом, прежде всего с Америкой. Есть желание понравиться, может быть, Трампу и какую-то картинку красивую, так как он вроде как принадлежит протестантской церкви. Можно только догадываться, но мы пока смотрим на вот то, что мы видим, и то, что у нас, та информация, которая нам доступна, и мы говорим, что событие состоялось, хотя понятно, что состоялось не идеально, потому что, ну, как можно говорить о идеальности, если бы это был первый такой масштабный проект за 30 лет? Спадар Анатоль, паводле вас, палітычная акцыя ці духовная падзея, ці адначасна? Што тычыцца фестывалю «Надзея», гэта акцыя найперш духовная. Што тычыцца самога прыезду спадара Грэма, Франкла Грэма, сына знакаміцейшага евангелиста, человека, который збирал, там, проповедовал, кажется, 250 миллионам человек у своим жыцці, то гэта, конечно, акция палітычнай падтрымки. Але гэта вельмі хитрая, это вельмі хитрый ход Трампа, потому что ён накіраваў там у Беларусі не сенатараў, не конгрессменаў, не свайго там намесніка, там не ведаю віцэ-прэзідэнта ці сваіх памочнікаў. Ён накіраваў духовную особу. Духовная особа, приехавшая в Беларусь, ну, я разумею, что это была их просьба, может, нават умова, каб такая, ведаеце, адбылася акция. Эта духовная особа приехала с вельмі хитрой такой мэтай. Хотел сказать юзаистской, но мы не юзаиты, але это такая хитрая мэта, потому что не ведаю, можа громко проглушить, але американцы привезли, что называется, зброю массового знішчэння, якім сэнсе. Вось гэтае мерапрыемствы духоўныя, яны падрыхтоўваюць у любой краіне глебу да перамен. Ці хоча Лукашенко, ці не хоча. Пісанне кажа, што кожны праславіць Бога, адны па сваей волі, другие супраць сваей волі. Якую мэту пераследуе Трамп? Я бачу, што яны настоілі в этом у Вашингтоне, хочуць нейкім чынам як бы адарваць Беларусь ад России, тому што гэта такая контрдзеяння уплыву православной церквы, як бы дэманстрацыя того, глядзі, Путин, вось твой бліжэйшы саюзнік, да, ён на самой справе, ну, вось у Беларусі ёсць прычыны, ёсць інтарэсы амерыканскія, тут ёсць вялізная супольнасць людзей, якія думаюць, якія кіруюцца ў жыцці тымі ж каштоўнасцямі, што і Трамп, і там і большыня Амерыкі, так. Грэмы, яны, наколькі я ведаю, прадстаўляюць адну з найбуйнейшых евангельскіх супольнасцей Амерыкі. Гэта паўднёвая баптыста, там каля 15 мільёнаў вернікаў. І я ўпэўнены, што не толькі ў Беларусі вось складаліся малітвы да Бога за Беларусь.
хто маліліся аб поспеху гэтай місіі, усе гэтыя людзі там. То бок гэта падрыхтоўка да нейкіх наступных дзеянняў. Не ведаю, будзе візіт Трампа, ці будзе просто ўзмацняцца ціск перамоўны на Лукашенко, ці яшчэ нешта. Ну, але адназначна Амерыка, арганізоўваючы такое, Вашингтон, арганізоўваючы такое мерапрыемства, ён напрацоўвае сабе нейкія балы і ў вачах свайго электарату, сваіх выбарнікаў і ў вачах увогуле вось сваіх партнёраў, скажем, там на гэтых перамовах, а на самай справе супраціўнікаў, з якіх Трамп спрабуе просто ў сваёй манеры неяк залагодзіць, а сам ён мае все-таки мэты паўплываць на Беларусь. Як бы яно ни было далей, гэта мерапрыемства адбылося, гэтыя 2 дні яны адбыліся. Прыехаў Грэм, ён сказаў, што вось абсолютно еўрапейская краіна, вартая павагі там наседніцтва, да, Лукашенко там, ну, ён можа быць наўмысна, як я бачу, закрывае там вочы, не называючы некаторыя рэчы сваімі імёнамі, але ён аддае вартае, ну, как бы, на што ён звярнуў увагу? На тое, што Лукашенко за гэта 30 год все-таки захаваў, які там не быў бы суверэнітэт. Я чытаў меркаванне шанованага Зенона Станіславовича Пазняка. Не скажу прямо, каб мы з ім супадалі там у ацэнках усіх палітычных падзей, там, ці ўсіх палітычных асоб і сілаў, але тое, што ён напісаў пра гэты візіт, я таксама лічу, што гэта стратэгічна, гэта грае на карысць і Беларусі, і дэмакратычнай Беларусі, і Беларусі у еўрапейскай сям'і. Анатоль, калі гаварыць пра будучыню, важна, што будзе далей з пратэстанцкімі грамадамі. Ну, вот падчас візіту лічбы там з'явіліся, і стала вядома, што ліквідавалі каля 80 пратэстанцкіх грамадаў. І я Сергея Міленца запыталася, як і вас запытваюся, вот, ці спадзяецца на паляпшэнне сітуацыі для пратэстантаў Беларусі ў выніку візіту, ці не асцерагаецца, што, ну, наадварот, всіх прысутных на фестывалі ў Чыжоўцы пратэстантаў улады просто запишут, перепишут и возьмут под пильный контроль. Понимаете, надежда у нас есть. Фестиваль называется «Фестиваль надежды». Я же все это время, с 2020 года, живу надеждой. Живу надеждой, что произойдут перемены в Беларуси, и я вижу эти перемены. Вот сейчас это реально вот наглядный пример, что перемены приходят в Беларусь. Даже с такого неожиданного бока. Сбоку американцев, которые приехали и договорились о вот таком масштабе. По поводу того, будут ли какие-то неприятности для тех, кто пришел, надеюсь, нет. Потому что, ну, как бы это разрешенное мероприятие, никакого отношения к так называемой политике это мероприятие не имело. Какие-то моменты, которые говорили о властях со сцены, они были только в позитивном ключе. То есть никаких там обличений, каких-то призывов к исправлению и так далее, такого не было. Ну, к сожалению, или я не знаю. Да, но в любом случае нет поводов для репрессий. Хотя понятно, что поводы и не особо нужны, было бы желание этими репрессиями заниматься. Спадар Анатоль, ну, як вы мяркуеце, ці ёсць надзея на тое, што лепшая сітуацыя будзе для пратэстанцкіх вернікаў, для пратэстанцкіх грамадаў, ці выйдуць хрысціянскія святары з турмаў неўзабаве? Вельмі хацелася б, каб, да, вельмі хацелася б, каб вынікам увогуле гэтага ўсяго трэку за дзейнічаннем пратэстантаў было вызваленне ўсіх абсалютна палітвязняў. Все-таки Грэм, Франклін Грэм, як і яго бацька Білі Грэм, гэта найперш міратворцы, людзі, которые прыязджаюць не ў самыя дэмакратычныя краіны і прыязджалі з не самыми демократичными режимами, а будем шчыры, ну, диктатуры, в тирании, приезжали в Советский Союз, приезжали в Россию, приезжают, вот, приехали в Беларусь, и они приезжают с миротворчей миссией. А что это значит? Это значит, как все-таки, ну, были выпущены на волю тыя, кто стал там закладниками некого конфликту. Поэтому я вельмі хотел бы, каб вышли абсолютно все, и верники, и неверники, и тыя святары католицкие,
которые выказались открыто, выступили супраць зла, которое чынілось у Беларусі, супраць того гвалту, каб яны все таксама вышли на волю, бо навошта трымаць этих людей? Час их отпустить. Другі момент, что я пагаджуся з Сергеем і, мабыць, з іншымі каментаторами, что навряд ці будуць нейкія наступствы кепскія там для пратэстанцкіх грамадаў, тому что куды ўжо горай на самой справе там. Многія грамады існуюць у падполлі, яны не маюць рэгістрацыі, некаторыя не шукалі гэтай рэгістрацыі, разумеючы, што яе не прайсці. Але ж ніякая дзяржава, як бы она не старалася, не забароніць на людзям пакланяцца Богу. У рэшце рэшт, нават калі я ў вязніцы, я просто буду ў сэрцы сваім маліцца. Я вельмі ухваляю тое, што Лукашенко адпусціў вядомых хрысціянскіх палітыкаў, актывістаў, Паўла Селярынца, Змітра Дашкевіча. З вялікай радасцю назіраў, як учора яны атрымалі ордэны ад Рады БНР. Гэта шчырыя люди, сапраўдныя патрыёты Беларусі. І то, што на волі, гэта здорава. А да іх далучацца як мага хутчэй усе іншыя. І журналісты, і палітыкі, і святары, і усе людзі, которые зараз у вязніцы, сядзяць незаконна. Яны сядзяць за свае палітычныя перакананні. Што тычыцца наступстваў надалей, я думаю, што можа добра. Я ведаю, як працуюць механізмы лукашэнкаўскай улады. Гэтыя чыноўнікі, яны бачаць, сам Лукашенко дазволіў гэтым пратэстантам, сектантам, як яны іх называюць, нас называют, да, сектанты собрались у Чижовка, Арэне, значит, и мы там на месцах будем нейкай давать им там преференции, принамсі не будем зачинять им магчымасць ісці і працаваць з дзецьмі, ісці і працаваць у колонии, ісці і працаваць, не ведаю, там у прыёмныя жаночых кансультацый, где жанчыны прыходзяць з жаданнем пазбавіцца плода, там, да, цяжарнасці, якой яны як бы не хацелі, там, может быть, откроются двери, люди пачнуць працягваць рабіць тую працу на карысць беларускага грамадства, которые яны і рабілі. Может быть, не ўсе гэтую працу раздзяляюць, там, лічаць карыснай, але гэта робіцца ўсё з памкненнем самых найлепшых для того, каб народ Беларусі быў шчаслівы. Гаспадар Анатоль, дзякуй вялікі, што прыйшлі ў наш эфір, дзякуй, што падзяліліся вашым меркаваннем, дзякуй вялікі. Дякую, Ганна, што пазвалі. Гэта быў пратэстанцкі вернік, кіраўнік рэдакцыі сайту Белсат Анатоль Шырвель. На гэтым я, Ганна Соус, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.